Як мне здаецца, вельмі таленавіты малады чалавек. Яго вочы заўсёды напоўнены. Ён ніколі не выходзіць іграць сваю ролю нейкі з пустым адчуваннем, нейкім з пустымі вачамі. У яго вачах заўсёды ёсць некая такая іскарка. І я думаю, што гэта талент. Я бачу, што ён навучаны, акрамя таго, што ў яго цудоўная акторская прырода. Ён, на мой погляд, ён вельмі таленавіты чалавек, і яшчэ дзякуй педагогам. Ой, вельмі таленавіты артыст. Калі-небудзь глядзіш і думаеш, сорамна прызнацца, ну я так не зраблю. Чалавек пражывае, можа пражыць толькі адно жыццё. Вось, а менавіта ў прафесіі актора ёсць такая магчымасць адчуць на сябе лёс других жыццяў. То есть сёння ты Данілка з раскіданага гнязда, заўтра бабёр, а ў нядзелю ты злодзей, які пакідае сабаку ў парку. Гэта неяк захопвае, вось, ну гэта круто.